Дарагія сябры, з Днём Волі вас! Жыве Беларусь! Жыве Літва! Жыве Украіна! Дарагія сябры, пачаць гэты выступ я хацеў бы з хвіліны маўчання у памяць пра ўсіх тых, хто аддаў сваё жыццё за нашу і вашу свабоду. Флаги до земли. Дзякуй, сябры. Дзякуй вялікі усім, хто прыйшоў сюды пад бел-чырвон-белымі сцягамі. Дзякуй усім з вас, хто дапамагаў рыхтаваць гэтае свята. Вялікі дзякуй і ўсім, хто глядзіць нашы эфіры. Сябры, час ад часу можна пачуць: ну вось прайшоў Дзень Волі, да наступнага года ўсё адно нічога не зменіцца. Але паглядзіце, як мяняецца свет вакол нас. З пачаткам гэтага году жорсткія рэпрэсіўныя рэжымы пачынаюць хістацца адзін за адным. Дыктатара Мадуру за шкірку выцягваюць з ягонае крэсла ў Венесуэле. На Кубе гараць офісы камуністычнай партыі. У Іране адзін за адным адбіваюць галовы хунце, якая знішчала свой уласны народ, расстрэльвала яго на дэманстрацыях. І ў самой Беларусі вызваляюць палітычных вязняў. Беларусы ва ўсім свеце падымаюць галаву, удыхаюць на поўныя грудзі і адчуваюць ветер пераменаў. Зараз, у гэтую весну, нам самы час адштурхнуцца ад дна. І тут пытанне веры. Ці верым мы у тое, што гэта магчыма? Па веры вашай будзе вам. Не выпадкова Дзень Волі прыпадае ў беларускім календары на Дабравесце. Гэта той дзень, калі Бог паведаміў Марыі, што ў яе народзіцца Хрыстос. Прайшло 9 месяцаў, і адбылося Раство. Нарадзіўся Збаўца свету. Гэты час азначае, што даводзіцца, перш чым споўніцца абяцанне, цярпець, трываць, працаваць і рыхтавацца. Дык вось, ці верым мы ў тое, што мы можам гэта зрабіць? Я хачу зараз спытацца ва ўсіх вас, каб вы адказалі на ўвесь голас і каб вас пачулі і ў Вільні, і ў Менску, і па ўсім свеце. Ці верыце вы, што рана ці позна Беларусь будзе вольнай, так ці не? Ці верыце вы ў тое, што мы вернемся ў Беларусь з перамогай, так ці не? Ці верыце вы ў тое, што разам з Літвой, Польшчай, Украінай і з усім вольным светам мы пераможам імперыю зла, так ці не? Дарагія сябры, тут, у Вільні, у студзені месяцы гэтага года прэзідэнт Украіны Уладзімир Зеленскі на ўгодкі паўстання Кастуся Каліноўскага, якога забілі на гэтай плошчы, сказаў, што ад цяпер Украіна побач з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, з вольнымі беларусамі будзе змагацца за свабоду і незалежнасць Беларусі. А Украіна гэта вельмі моцны, гэта магутны саюзнік. І, дарагія сябры, зараз хто-ніхто кажа украінцам і беларусам: вайна, змаганне, хопіць змагацца, усе стаміліся. Сябры, я спытаюся ў вас, і вы гэтаксама гучна адкажыце. Ці гатовыя вы, хто прыйшоў пад бел-чырвон-белымі сцягамі сюды, Тыя, хто аддаў жыццё за Беларусь, ці гатовыя вы здацца, так ці не? Ці баіцеся вы Лукашэнкі, так ці не? Ці баіцеся вы Пуціна, так ці не? Дарагія сябры, ці гатовыя вы змагацца, калі спатрэбіцца, усё жыццё дзеля волі нашай роднай Беларусі, так ці не? Мы з вамі верым, а значыць, можам і пераможам. Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Жыве Беларусь!